Музей гісторыі народнага мастацкага вучылішча, заснаванага Маркам Шагалам, адкрылі ў Віцебску. Каманда віцебскага аблвыканкама другі год запар становіцца пераможцай спаборніцтваў «Мінская лыжня 2018». Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Завтра, 13 лютага, пачынаецца датэрміновае галасаванне на выбарах у мясцовыя саветы дэпутатаў 28-га склікання. Усе выбарчыя участкі, а іх на тэрыторыі Віцебскай вобласці больш за 750, гатовы да работы і атрымалі бюлетэні. У спісы для галасавання занесены 867 190 выбаршчыкаў. Усе яны могуць скарыстацца магчымасцю прагаласаваць датэрмінова. Досрочное голосование у нас состоится с 13 до 17 числа, с 10 до 14, 16 до 19. По предоставляемым документам, основным документом остается паспорт. Если паспорта по какой-то причине нет, значит справка о утере паспорта с МВД. Также принимается водительское удостоверение, пенсионное удостоверение, удостоверение госслужащего, удостоверение инвалида при наличии фотографии, студенческий билет. По этим документам комиссия участковая выдаст бюллетень, и каждый гражданин сможет реализовать свое право. Асноўны дзень галасавання 18 лютага. Усяго ў Віцебскай вобласці неабходна абраць 3112 дэпутатаў. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйных сайтах Віцебскага аблвыканкама і цэнтр выбаркама. Музей гісторыі народнага мастацкага вучылішча, заснаванага Маркам Шагалам, урачыста адкрылі ў Віцебску. Навучальную установу ў горадзе над Дзвіной сусветна знакаміты мастак стварыў амаль 100 гадоў таму, калі займаў пасаду ўпаўнаважанага па справах мастацтва ў Віцебскай губерні. Работа па стварэнні музея працягвалася апошнія 5 гадоў. Яна фінансавалася з абласнога і гарадскога бюджэтаў. Дапамогу праекту аказаў Савет фонду прэзідэнта Беларусі па падтрымцы культуры і мастацтва. Урачыстае адкрыццё наведалі прадстаўнікі Міністэрства культуры Беларусі, кіраўніцтва горада і вобласці і амаль увесь віцебскі бамонд. Наш корэспандэнт Вольга Шмаргун таксама дакранулася да мастацтва у прамым і пераносным сэнсе слова. Гэты асабняк, на вуліцы, якая сёння носіць імя Марка Шагала, у 1913-м пабудаваў мясцовы банкір Вішняк. У рэвалюцыю будынак быў нацыяналізаваны, і вядомы мастак адкрыў тут народнае вучылішча, каб таленавітыя дзеці маглі атрымліваць мастацкую адукацыю, не пакідаючы родны горад. Дом перажыў вайну, і сёння менавіта ён галоўны экспанат новага музея. Такого здания на территории нашей страны нет по значимости для мировой культуры. Потому что у нас огромное количество памятников архитектуры, но единственный объект в стране, который внес в мировую культуру вот такой вклад, это здание. Будынак рэстаўравалі па чарцяжах 1923 года. Аднавілі і дубовую лесвіцу, страчаную за стагоддзя. Яна вядзе ў кабінеты Шагала і Малевіча. Інтэр'еры тут адноўленыя максімальна дакладна, па малюнках і фотаздымках пачатку 20-го стагоддзя. Мэбля, шпалеры, паркет і нават ванная ў рэтра-стылі. Комната Шагала, она восстанавливалась по рисункам Шагала, сделанным здесь в Витебске. То есть были определенные предметы нарисованы, именно эти предметы и стали участниками экспозиции. Кроме того, получился один очень уникальный случай, когда строители чистили стены, в одной из ниш они докопались до обоев 2014 года. То есть они были наклеены на газеты «Петербургские ведомости» 2014 года. По этим обоям были воссозданы те обои, которые в комнате Шагала и которые в ванной комнате на 2-м этаже. Мінімум экспанатаў, максімум інфармацыі і своеасаблівая творчая атмасфера. Асобная зала ў музеі прысвечана творчаму аб'яднанню «УНОВИС». Яго заснавальнік Казімір Малевич таксама выкладаў у Віцебскім вучылішчы. Есть такой очень важный момент в этом во всем – сообщество.
Они ведь очень быстро вышли в город, они вышли навстречу людям. Расписав трамваи, они сделали очень важную вещь. Они вышли, повесили свои работы на стенах трамвая, и до 26 года расписанные трамваи с картинами Шагала и Малевича ездили по городу. И тогда все знали, что наш город вот такой вот. Яшчэ адна асаблівасць музея, ён проста перанасычаны мультымедыйным начыннем. Відэапраекцыі на стенах, інфокіёскі, віртуальная афіша і вось такая сэнсорная відэасцяна. Тут каля 2000 фотаздымкаў, дакументаў, мастацкіх работ і інфармацыя пра кожны з іх. Вось такая віртуальная мастацкая бібліятэка. Музей задумвалі як сапраўдны выставачны і навуковы цэнтр, які аб'яднае ўсіх зацікаўленых мастацтвам людзей. У залах са спецыяльным клімат-кантролем змогуць экспанавацца шэдэўры сусветнага жывапісу. Перамовы аб прыездзе ў Віцебск знакамітых карцін з расійскіх і еўрапейскіх музеяў ужо вядуцца. Вольга Шмаргун, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебск. У Віцебску завяршыліся трэція рэспубліканскія спаборніцтвы па скачках на батуце памяці заслужанага трэнера Рэспублікі Беларусь Валерыя Вагеля. Турнір разглядаўся як важны этап падрыхтоўкі да чэмпіянату Еўропы, які ў сакавіку пройдзе ў Азербайджане. За выступленнямі мацнейшых батутыстаў краіны сачыла і наша здымачная група. Рэспубліканскі турнір памяці былога галоўнага трэнера зборнай Беларусі па скачках на батуце Валерыя Вагеля старт універсальны. У першую чаргу на ім праглядаюць перспектыўных спартсменаў. Калі ж напярэдадні батутыстаў чакаюць буйныя міжнародныя спаборніцтвы, турнір трансфармуецца ў адбор кандыдатаў у зборную краіны. І сёлета гэта быў менавіта такі выпадак. У спаборніцтвах выступілі мацнейшыя атлеты нацыянальнай і юніёрскай команд. Они являются и для юношеской команды, и для взрослой команды отборочными соревнованиями. Потому что буквально в начале марта, 8-16 марта, чемпионат Европы в Баку в Азербайджане будет. И там участвует сразу на этом и юношеская команда, и взрослая команда. У юнцов были соревнования в Гродно, уже один этап у них прошел. И здесь вот второй этап, отбор в команду попадают и юноши, и девушки. Галоўны трэнер нацыянальнай зборнай Беларусі па скачках на батуце Вольга Уласава не хавала эмоцый падчас выступлення сваіх падапечных. Уздых расчаравання вырываецца ў настаўніка, калі Іван Літвіновіч не спраўляецца з практыкаваннем. Хлопец мае вялікі патэнцыял, але яму пакуль не хапае цвёрдасці ў рашаючыя хвіліны. Затое лідары дарослай мужчынскай каманды максімальна сабраны. Алімпійскі чэмпіён Уладзіслаў Ганчароў паказвае праграму, якую могуць выканаць каля 10 чалавек на планеце. Чэмпіён свету Олег Рабцаў таксама імкнецца ускладнить свое выступление, как вытрымліваць конкуренцию на международной арене. Вот на этих стартах приходится пробовать все свои силы, тренировать, и чтобы уже хорошо выступать на чемпионате Европы. Готовлю еще более сложную комбинацию, но она только вот еще совсем сырая. Возможно, завтра я буду пробовать, чтобы уже бороться на высшем уровне, чтобы можно было бороться за призы. Па выніках спаборніцтваў трэнерскі штаб нацыянальнай зборнай акрэсліў кола кандыдатаў да ўдзелу ў чэмпіянаце і першынстве Еўропы. Цяпер прэтэндэнтам на паездку ў Баку трэба праявіць сябе яшчэ на 2 стартах. У пачатку сакавіка пройдуць алімпійскія дні моладзі Беларусі, а ў сярэдзіне месяца ў стайках стартуе дарослы чэмпіянат краіны. Сергей Мсурагін, Станіслаў Дудзін, навіны, Віцебск. Каманда віцебскага аблвыканкама вярнулася з мінскай лыжні 2018 з перамогай. Рэспубліканскія старты праходзілі на лыжа-ролернай трасе ў сталічным мікрараёне Вяснянка. У склад нашай каманды ўваходзіў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, старшыня камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама Александр Хрыстафораў, галоўны спецыяліст сектара турызму, управлення спорту і турызму аблвыканкама Вольга Фёдарова і кіраўнік адміністрацыі Першамайскага раёна Віцебска Мікалай Арлоў. У эстафеце 4 на 2,5 кіламетры нашай камандзе не было роўных сярод прадстаўнікоў аблвыканкама Украіны і мінскага гарвыканкама. Як гэта было, рэпартаж Віктора Праліча. Ну, заточены все только на победу. Иначе зачем? Раздаваць інтэрв'ю перад стартам асаблівага жадання ў нашай каманды не было. Улічваючы мінулагодні трыумф, сёлета яна дзейнічала па прынцыпе «галоўны не ўдзел, а перамога». И побежали, все, время у нас пошло и давайте. Эстафету мінскай лыжні пачынаў Мікалай Арлоў. Для кіраўніка адміністрацыі Першамайскага раёна Віцебска гэтыя старты ўжо 4-е па ліку. Вопыту хапае. Пасля Мікалай Арлоў прызнаецца, перашкоды ствараў мокры снег.
Начало – это половина дела. Стартовать среди равных здорово. Вот. Ну а когда по ходу дистанции понимаешь, что действительно соперники подготовились не хуже нашего, вот. И поэтому соперничество было действительно достаточно острое, гонка красивой. Эстафету ад Микалая Орлова пераняў старшыня камітэта па працы, занятасці і сацыяльнай абароне аблвыканкама Александр Хрыстафораў. Напярэдадні яму споўнілася 60. І мінская лыжня для яго стала не толькі двайным святам, але і нагодай паказаць, што ёсць яшчэ порах у парахаўніцах. Побеждаешь, естественно, просто так это не бывает. К этим мероприятиям надо готовиться. Значит, всегда себя поддерживаешь в хорошей форме. Па выніках двух этапаў наша каманда стала трэцяй, уступаючы Брэсту і Мінску. Аднак нават пры такім раскладзе надзеі на перамогу заставаліся. Асабліва ўразіў і старт адзінай прадстаўніцы жаночага полу Вольгі Фёдоравай. Ёй удалося падцягнуць каманду до другога месца. Мінчане засталіся трэцямі. У нас всегда конкурирует, как ни странно, самая южная область и самая северная. Да? В Бресте тоже очень сильные соперники. Наша команда сработала хорошо. Я старалась не подвести. Даже слезы радости. На заключным чацвёртым этапе на эстафету выйшаў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. У фінішную схватку ён уступіў з брэсцкім калегам. Гэты факт яшчэ больш надаваў гонцы адрэналіну, прычым не толькі фінішорам, але і балельшчыкам. За асаблівасці рэльефу трасы вынікі гонкі сталі вядомы амаль на фінішнай паласе. Иногда нам погода мешает производству, но в данном случае северному региону везет. Зима прошла рано, дала возможность подготовиться. Грешно проиграть южному региону Брестскому. Мы готовились, тем более, что в прошлом году мы заняли первое место. Задача стояла любой ценой удержать победу. Спецыялісты ацанілі вынік нашай каманды даволі высока для аматарскіх спаборніцтваў. Эстафету 4 па 2,5 кіламетры ўдалося пераадолець за 27 хвілін 46 секунд, не пакінуўшы шансаў брэсцкаму аблвыканкаму і мінскаму гарвыканкаму. Я очень переживала, очень волновалась, на самом деле перенервничала, но была уверена, что они выиграют, потому что была серьезная подготовка. Я знаю, что папа, он серьезно очень относится к спорту, и подготовка была такая очень ответственная. Поздравляю всю Витебскую область, облсполком с победой и желаю так держать дальше. Пасля забегу абласных камітэтаў прайшла эстафета сярод цэнтральных апаратаў сілавых ведомстваў. Тут першае месца заняла дружына міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Пасля на старт выйшлі ўсе жадаючыя. Усяго ў лыжні прынялі ўдзел каля 3000 чалавек. Віктор Праліч, Леонид Табола, навіны, Мінск. На гэтым усё, яшчэ больш навін у вячэрніх выпусках. Да сустрэчы. У ближайшие сутки по области будзе воблачна з праясненнямі. У асобных раёнах невялікі снег, месцамі таксама невялікі туман і галалёд. На асобных участках дарог галаледзіца. Вецер усходні 2,7 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -3, -8, па ўсходзе пры праясненнях да -12, днём -1,6. У Віцебску будзе воблачна з праясненнямі без істотных ападкаў. На асобных участках дарог галаледзіца. Вецер усходні 2,7 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу -8-10, днём -4, -6.